Здравствуйте. Областная прокуратура. Как у вас обстановка с готовностью зерноуборочных комбайнов? Все работали? Все работают? Именно готовность, как у вас? 100%. На балансе гаспадаркі «Дружба Аўцюкі» 8 збожжаўборачных камбайнаў і ўсе яны зараз у палях. Каб упэўніцца, што для бесперабойнай працы ўсяго хапае, на складзе правяраюць наяўнасць запасных частак. У разгар жніва любая дробная памылка без аператыўнай замены можа каштаваць гаспадарцы страчаных тонн збожжа. Больших материальных затрат на ремонт у нас не было. Все было текущим ремонтом. Запасные части у нас имеются, но накапливать их не стоит. По мере потребления мы подвозим что-то. Все запчасти на СНАБах, на техсервисе, на других организациях, Умсельмашу, все есть в наличии. Асобная ўвага бяспецы. Кантроль за цвярозасцю на працоўных месцах тут строгі. З алкатэстарамі праблем не ўзнікла. Усе прыборы працуюць спраўна, ёсць неабходны запас. Адрас наступнай кропкі рэйду падказаў гул магутнай тэхнікі. Пакінуўшы мехдвор, пракуроры накіраваліся на суседні збожжасушыльны комплекс. На адкрытай пляцоўцы тоны ячменю і рапсу. Надвор'е пераменлівае, таму заканамерна ўзнікае пытанне. Скажите, пленочное полотно у вас есть какое-то, чтобы накрывать кучи, которые находятся на улице? Мы были возле склада, видели сотни пленки лежит. Хватает у вас пленки? Да. То есть, если что, если дождь, непогода, оперативно накрывается? Адной гаспадаркай пракурорскі маршрут не абмяжоўваецца. Наперадзе самае гарачае месца жніва прама ў поле. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Прудокская» праца кіпіць самай раніцы. Нагрузка на кожны камбайн сур'ёзная, каля 500 гектараў. Цана кожнай хвіліны вельмі высокая. Стаўку ў гаспадарцы робяць на правераныя кадры. Усе камбайнеры вопытныя, экіпажы цалкам сфарміраваны і гатовы да любой праверкі на трываласць. Топливом обеспечены полностью. Простоя из-за топлива не бывает. Горячее питание двухразовое. Питьевой режим обеспечен. Механизаторы подвозятся, отвозятся. Обслуживание есть. Обслуживающие организации тоже оказывают свою помощь. Где-то в долг, где-то і рассчитывать. І як бы аграрыі не спяшаліся сабраць ураджай да дажджоў, бяспека людзей заўсёды застаецца на першым месцы. Супрацоўнікі пракуратуры пільна правяраюць кожную дробязь. Ад наяўнасці спраўных вогнетушыцеляў у кабіне да кандыцыянера, бо працаваць у 30-градусную спёку без ахалоджвання задача небяспечная. І калі ў ходзе гэтай канкрэтнай праверкі ўсё прайшло добра, то, на жаль, такая ідэальная карціна складваецца далёка не ўсюды. В ходе проверок нами выявляются факты отсутствия достаточного количества исправной техники, нарушения технологий заготовки кормов, правил пожарной безопасности. С начала уборочной кампании прокурорами внесено свыше 30 актов надзора. Выявленные нарушения оперативно устраняются. Надзорные мероприятия в данном направлении будут продолжены. Бітва за ўраджай працягваецца. У рэгіёне ўбрана звыш 45 тысяч гектараў збожжавых культур. І пакуль кампанія не завершыцца, кантроль не аслабне. Пракуратура працягне сачыць за законнасцю і парадкам на кожным поле. І галоўнае гэтай справе не пакараць, а правесці ўсю кампанію па літары закона. Тацяна Пімёнкава, Уладзіслаў Казлоў, Ольга Канавалава, тэлерадыёкампанія «Гомель».